Расійскі аэрафлот другі дзень працягвае адмяняць рэйсы пасля хакерскага нападу беларускіх кіберпартызанаў і хакерскай групы Silent Crow. Слава Украіне, жыве Беларусь, так завяршылі сваё пасланне хакеры. Добры дзень, тут Ганна Соус, мы ў жывым эфіры Піку Свабоды пагаворым сёння пра сучасныя спосабы супрацьстаяння расійскай агрэсіі разам з прадстаўніцай беларускіх кіберпартызанаў Ульянай Шаметавец і ізраільскім вайсковым аналітыкам Давідам Гендельманам. Добры дзень, Юльяна, добры дзень, Давід. Добрый день. Добрый день. Про хакерскую атаку на аэрафлот мы поговорим неўзабаве. А пачаць я хотела сённяшнія актуальныя падзеі. Это падзенне беспілотніка ў Менску побач з дзіцячым садком. Відавочцы паведамілі пра гэта незалежным СМІ парталу Люстэрка. Праз некаторы час Міністэрства абароны прызнала гэта. У двары дома па вуліцы Матусевіча, 72 ў Менску 29 ліпеня каля 2 гадзінаў начы беспілотнік урэзаўся ў дом, пасля чаго ён упаў на прыпаркаваны аўтамабіль і выбухнуў. Міністэрства абароны Беларусі сцвярджае, што беспілотнік быў прыгнечаны сродкамі радыёэлектроннай барацьбы і упаў без дэтанацыі. Пацярпелых няма. Следчы камітэт Беларусі распачаў крымінальную справу, і паводле яго у беспілотніку быў траціл і вялікая колькасць паражаючых элементаў. У афіцыйных паведамленнях пакуль не гаворыцца, адкуль чый беспілотнік, расійскі, украінскі, беларускі, але з кадраў следчага камітэту вынікае, што дрон быў усё ж украінскі з еўрапейскімі дэталямі. І я звяртаюся да маіх суразмоўцаў па першай рэакцыі каментары. Юльяна. Шчыра кажучы, у нас няма ніякай дадатковай інфармацыі, таму не магу каментаваць, таму што няма сапраўдных звестак, это будуць канспіралогіі з майго боку. Давід, як эксперт, напэўна, вы таксама пакуль не валодаеце поўнай інфармацыі. Я бы тоже сказал, что пока еще совершенно нет информации, чтобы что-то комментировать. Пока еще только самое первичное. Видимо, действительно упал беспилотник. Чей, зачем, почему, все еще неизвестно. Еще слишком рано что-то комментировать. Заўтра о 16 гадзіне паводле менскага часу жывы эфір Піку Свабоды будзе прысвечаны якраз гэтай тэме, так што я заклікаю нашу аўдыторыю далучацца, калі гэта для вас бяспечна. Мы цяпер у жывым эфіры, і давайте пачнем гаварыць пра заявленую тэму. Хакерская група Silent Crow разам з кіберпартызанамі заявілі пра паспяховае правядзенне маштабнай аперацыі супраць найбуйнейшага расійскага авіаперавозніка авіакампаніі «Аэрафлот». 28 ліпеня былі адменены амаль 60 пар рэйсаў кампаніі. На раніцу аўторка былі адменены таксама каля 60 пар рэйсаў. Генпракуратура Расіі пацвердзіла, што прычынай збою стала хакерская атака, завяла крымінальную справу. Па ацэнкам экспертаў, толькі за 28 ліпеня «Аэрафлот» мог страціць да 250 мільёнаў расійскіх рублёў. Сёння зноў адмяняюцца рэйсы, у тым ліку Менск. Ульяна, раскажыце, калі ласка, якая была асноўная мэта гэтай хакерскай атакі, як яна рыхтавалася? Конечно. По-першае, скажу, что мэтами атак, в принципе, у России для нас является любая компания, любая структура, якая супрацоўнічае з расійскім рэжымам. У тым ліку дзяржаўная кампанія «Аэрафлот». Мэтай гэтай атакі было, па-першае, нанесці інфармацыйны, па-другое, нанесці фінансавы урон мы бачым ужо паспяховым. Ну і па-трэцяе, гэта паказаць цану вайны. Цану вайны для расейцаў, якія ўжо прызвычаіліся да таго, што там іхнія там сябры, грамадзяне нешта там кагосьці забіваюць, але гэта іх не датычыцца. Вайна заўсёды іх датычыцца. І гэта зразумела вынік таго, што робіць рэжым, таго, што здзяйсняе расійскія грамадзяне ва ўкраіне. Мы памятаем і атаку дронаў, якая таксама прыпыняла рэйсы, і вось падобная атака таксама ўплывае на бытавое жыццё грамадзян. Украінцы не могуць лятаць больш за 3 года ўнутры сваёй краіны. Гэта самае малае, што можа ўплываць, як можа ўплываць на расейцаў. Мы спадзяемся, што нейкі месседж да іх можа дайсці. Ну і, канешне, гэта таксама месседж любым кампаніям, любым структурам, якія супрацоўнічаюць з расійскім рэжымам. Гэта таксама для іх цана вайны. Яны павінны разумець усе рызыкі таго, што яны дапамагаюць ваенна-прамышленнаму комплексу Расійскай Федэрацыі. Спадара Гендельмана, як вы ацэньваеце эфектыўнасць гэтай хакерскай атакі з пункту гледжання сучаснага супрацьстаяння расійскай агрэсіі, сучаснага вядзення вайны?
Прежде всего надо подчеркнуть, что кибервойна является неотъемлемым элементом всех современных войн, так же как воюют на земле, на море и в воздухе. Проводятся кибероперации как силами государств, так и тех или иных негосударственных организаций. Конкретно в данном случае мы видели атаку на информационную инфраструктуру авиационной компании, но практически каждый день, даже если не всегда это попадает в средства массовой информации, проводятся те или иные атаки на другие объекты. Не далее, как сегодня в России были сообщения, что 2 аптечные сети тоже были, их информационные системы выведены из строя. Каждый день либо энергетика, либо авиакомпания, либо банковская сфера. Это весьма распространено в мире. Счет эффективности, разумеется, это больше вопрос конкретно к IT-специалистам, но как минимум на 1 день работа авиакомпании была парализована. Сегодня по имеющимся сообщениям, видимо, уже в основном восстановили, но в конце концов вряд ли можно было ожидать, что в результате одной атаки больше вообще не будет работы авиакомпании как таковой. Но, в принципе, ущерб уже нанесен достаточно серьезный. Кроме прочего, на восстановление всех систем безопасности и прочего понадобится очень много средств. Карман ни у кого не резиновый, поэтому в чисто прикладном плане, разумеется, атака была результативна. Юліяна кажа пра цану вайны, як вам падаецца, усведамляюць звычайныя расейцы вот гэтую цану вайны ў выпадку гэтай хакерскай атакі. Наколькі яна эфектыўная з гэтага пункту гледжання? Разумеется, уже больше вопрос к психологам и социологам, но, как я уже сказал, в чисто прикладном плане, если в течение дня несколько десятков рейсов были отменены, то в любом случае те люди, которых это непосредственно коснулось, разумеется, они на это, мягко говоря, обратили внимание. Но еще раз надо подчеркнуть, что это не какая-то единичная акция, это только одна небольшая часть общей кибервойны, которая постоянно ведется между обеими сторонами. Например, в 2023 году россияне провели масштабную хакерскую атаку против компании мобильной связи Kyivstar, тоже с очень большим эффектом. Короче, то, что мы сейчас видим, это только одна часть большой кибервойны, а не некая вещь в себе. Мы ў жывым эфіры. Я заклікаю нашу аўдыторыю задаваць пытанні, пакідаць каментары, калі гэта для вас бяспечна. Хакерская група Silent Crow – это такая праўкраінская хакерская група, так званыя активісты. Яна дзейнічае з сярэдзіны 2022 году. Назву яе можна перакласці як «Бязгучная варона». Група заявіла пра сябе шэрагам буйных кібератакаў на інфраструктуры ў Расіі. Са студзеня 2025 года заявіла пра ўварванне ў расійскі дзяржаўны рэгістр нерухомасці. Яна атрымала дадзеныя аб амаль 2 мільярдах запісаў. Таксама група заявіла пра кібератаку на Ростелеком, на страхавую кампанію, на маскоўскі IT-дэпартамент, на офіс Kia Расіі, якія прывялі да ўцечак асабістых дадзеных. Юліяна, раскажыце, калі ласка, што магчыма расказаць, што магчыма публічыць аб супрацы беларускіх кіберпартызанаў з праўкраінскімі хакерамі. Так, мы з імі працуем уже пэўны час. Пасля зразумела, што верыфікацыі гэтай групы там сапраўды добрыя спецыялісты, мы ім давяраем. У нас ёсць паспяховыя сумесныя аперацыі і да аэрафлота, таму вельмі задаволены гэтай супрацай. Спадзяюся, тое ж самае могуць сказаць калегі Silent Crow. Вось максімум з таго, што магу сказаць. Будем і надалей, я ўпэўнена, працаваць разам. У іх ёсць добрыя спецыялісты, у нас ёсць добрыя спецыялісты, ёсць шмат доступаў, ёсць шмат магчымасцяў і у нас недахоп. І я думаю, што ў іх таксама па пэўных напрамках недахоп, таму вось гэта такое узаемавыгаднае супрацоўнічества паміж намі і украінскай арганізацыяй. А што да гэтай атакі, як доўга яна рыхтавалася, як прымалася рашэнне, што менавіта будзе атакавана? Гэтая аперацыя длілася 10 год, паўгады. Они там увесь час кіберпартызаны сидзелі і працавалі над гэтай аперацыяй, таму што яны працуюць над шмат якімі аб'ектамі і няма магчымасці там 24/7 толькі надаваць увагу адной кампаніі ці адной арганізацыі. Але зразумела, што гэта займае пэўны час. Гэта такое ёсць падзяленне працы, там прабраліся ўнутр, што далей, як
дзейнічаць унутры ў сетках, як дабрацца да інфраструктуры галоўнай, як дабрацца да галоўнага дамена кантрола, на тое, каб мець магчымасць увайсці абсалютна ўсе кампутары, не толькі звычайных супрацоўнікаў, але таксама і ў кампутары галоўнага кіраўніцтва. Трэба гэта рабіць на тое, каб нанесці сапраўды вялікі ўрон, які мы ўжо пабачылі учора і, ў прынцыпе, бачым сёння. Гэта была вельмі такая маштабная шматузроўневая аперацыя, якая рабілася шмат месяцаў, і заўсёды падтрымлівалася камунікацыя з арганізацыяй Silent Crow на тое, што рабіць далей, калі выходзіць у паблік, калі аб'яўляць пра гэтую аперацыю публічна. Ну і вось як бы падрабязней, чым за гэта я не думаю, што я магу сказаць, але там усе крокі ў прынцыпе камунікаваліся паміж двумя арганізацыямі. Вот паведамляецца, што хакеры уварваліся ў IT-інфраструктуру авіякампаніі, яны знішчылі каля 7000 сервераў, скралі палётныя дадзеныя, скралі персанальную інфармацыю пасажыраў і супрацоўнікаў, аўдыёзапісы, відэаназірання. Расійская пракуратура, расійскія эксперты пацвердзілі, што гэта была палітычна матываваная хакерская акцыя, а не крымінальная з мэтай вымагальніцтва. Расія вядзе паўнамаштабную вайну супраць Украіны, штодня атакуе цывільныя аб'екты, забівае мірных людзей. Паводле Жэнеўскай канвенцыі любы напад мае быць апраўданы ваеннай неабходнасцю. Любыя цэлі могуць быць законнымі, цэлі, якія ўдзельнічаюць у ваенных дзеяннях. Спадар Давід, наколькі вот гэтая хакерская атака з'яўляецца апраўданай паводле вашай экспертызы? Прежде всего надо подчеркнуть первый дополнительный протокол 1977 года к Женевским конвенциям, который определяет, что такое военные цели, что можно поражать или нет. Во-первых, он относится к тому, что там обозначено как акты насилия, то есть это физическое поражение, например, обстрел ракетами, артиллерией и так далее. В те годы еще, разумеется, вся эта тема кибервойны еще не освещалась. На самом деле она до сих пор на уровне конвенции либо протокола к ним все еще не кодифицировано, поэтому это остается некое серое поле. Но если перейти к практике, то, как я уже сказал, кибервойна является неотъемлемой частью всех современных войн, как мы видим, ирано-израильский конфликт, так и российско-украинский. Каждая сторона всемерно пытается атаковать все возможные объекты, но в конце концов чисто физически различия есть. Разумеется, всем понятно, что намеренно сбить гражданский самолет. Это одно. Влезть, говоря простыми словами, в информационную инфраструктуру авиационной компании с тем, чтобы самолеты не могли взлетать, не продавались билеты. Это совершенно другое. В конце концов, физически никого из пассажиров не убило. И хотя эта тема еще не кодифицирована, это, я уже сказал, постоянная практика для всех современных войн. Поэтому в плане оправдания и прочего современные законы просто это все еще никак не кодифицируют. Нет еще реальных каких-то международных конвенций. Но если учесть, что физического ущерба не было, никто не пострадал. Поэтому, в конце концов, это основная причина, почему все это продолжают делать. Именно потому, что это не некий акт насилия, не физическое нападение, которое было бы возможно нарушением того или иного пункта Женевской конвенции. Ну, для России порушэнне Женевскай канвенцыі это такая звыклая рэч. Гэтых вельмі шмат такіх парушэнняў. Для украінскага боку, для хакераў важна якраз не парушаць гэта, важна, каб і мірныя людзі не пацярпелі. Як бы вы, спадар Давід, пазіцыю Расіі у парушэнні гэтых міжнародных правілаў вядзення вайны і пазіцыю Украіны, пазіцыю хакераў, якія спрабуюць пэўным чынам спыніць расійскую агрэсію, ахарактарызавалі бы? Как я уже сказал, если учесть, что вся тема кибервойны все еще не кодифицирована на уровне международных конвенций, то все эти хакерские действия не являются нарушением никаких писанных пунктов. А если учесть, что на практическом уровне все этим занимаются, то кроме каких-то пропагандистских заявлений и обвинений вряд ли можно, что называется простыми словами, в кавычках, кому-то что-то предъявить. Все это делают законами. На данный момент это законом ведения войны. Это не запрещено. А если тут и там это может попасть под уголовное преступление, то в конце концов война на то и война и в принципе убийство. То, что является, например, уголовным преступлением. На войне убивать можно, но смотря кого, смотря как.
смотря в каких обстоятельствах. Поэтому реально обвинения тут могут быть только пропагандистские. А так на самом деле все это делают, и ни под какой писанный пункт конвенции это не подпадает. Юліяна, я вчора, калі рыхтавалася да эфіру, размаўляла з адным спецыялістам у справе бяспекі, але не электроннай бяспекі. І ён наступным чынам выказаўся пра хакерскую атаку на расійскі аэрафлот. І ён сказаў, што дзірку ў сістэме знойдуць, яе закрыюць. Гэта гучна, але стратэгічна гэта ніяк. Ці вы згодныя, як бы вы адказалі гэтаму чалавеку? Ну, па-першае, там не одна дзірка, як мінімум 7 тысячаў дзіркаў, таму што столькі камп'ютараў было атакавана. Ну, заўсёды цікава, да, чуць такія каментары людзей, якія можа не разабраліся, можа не ведаюць, не ведаю імя гэтага спецыяліста. Мы ўжо бачым нанесены ўрон. То бок бывае так, што калі кіберпартызаны здзяйсняюць нейкую аперацыю, не заўсёды можна там на сваёй бочы памацаць, пабачыць вынікі гэтай аперацыі. Нам прыходзіцца там выкладваць логі, выкладваць нейкія доказы таго, што сапраўды гэтая аперацыя нанесла нейкі ўрон. У гэтым жа выпадку нам нават выкладваць нічога не трэба было, усе пабачылі затрыманыя рэйсы, нічога не летала учора. Спецыялісты, прычым там эксперты з іншага нават боку кажуць ужо пра там дзесяткі мільёнаў даляраў, што каштавала гэты ўрон. Магчыма, гэта нават будзе больше, мы паглядзім, гэта паўплывала не напрамую таксама на іншыя рэйсы іншых кампаній, якія там могуць зараз баяцца летаць. Гэта таксама і страхавыя кампаніі, і выплаты. Ну, карацей, нават з фінансавага пункту гледжання урон ужо быў нанесены. З тэхнічнага пункту гледжання нашы спецыялісты, якія знаходзіліся ў сістэме каля паўгады, якія руйнавалі гэтую сістэму, кажуць пра тое, што базавы функцыянал іх карпаратыўнай сеткі, нават калі самалёты будуць летаць, гэта не значыць, што яны змогуць аднавіць працу карпаратыўнай сеткі добра. Так вось, аднавіць яе зойме некалькі тыдняў. Аднавіць усе базы дадзеныя, прычым нават не ўсе, а толькі частку, таму што некаторыя проста не мелі бэкапаў, у іх зойме некалькі месяцаў. На тое, каб там знайсці новых бяспечнікаў, знайсці новыя сістэмы, усталяваць, звязаць, гэта вялікая сістэма, карпаратыўная сістэма аэрафлота. Ну, як мінімум некалькі месяцаў у них гэта зойме і рэсурсаў, і чалавечых, і фінансавых. Таму, ну, не ведаю, кожны мае на сваё меркаванне, але вось ты людзі, якія сапраўды гэтым займаліся, тыя, хто ўжо публічна са сваім імем ацаніў і фінансавы ўрон гэтай аперацыі, кажуць трошачкі па-іншаму. Юліяна, беларусы таксама адчулі на сябе наступствы гэтай акцыі. Рэйсы з Менску на Маскву, з Масквы в Менск таксама былі адмененыя. Ну і з улікам цяперашняй лагістыкі, што з Менску збольшага летаюць праз Расію і не летаюць у Европу, то гэта закранае, канешне, і вельмі многіх беларусаў, якія ляцяць у Расію ці ляцяць праз Расію. Як вы думаеце, вот эта цана вайны, беларусы яе ўсё ж больш, напэўна, усведамляюць, чым расейцы, але тым не менш, наколькі гэтая акцыя дапаможа і беларусам адчуць цану вайны, Юліяна? Ну, гэта пытанне, такое ў сэнсе, што не магу залезці ў галаву людзей, якіх адмяніліся квіткі сёння-заўтра. Я не думаю, што гэта там тысячы, але пабачым, да, колькі іх сапраўды ў лічбавай колькасці людзей гэта закранула. З таго, што я бачыла з каментароў з тых людзей, якія звярталіся, усе разумеюць, як большасць беларусаў разумела, калі атака здзяйснялася на беларускую чыгунку, тады гэта нават было больш некамфортна. Але беларусы з тых, што звярталіся, яны кажуць, ну, мы пацерпім троху, гэта ўвогуле не параўнаць з тым, што адбываецца ва ўкраіне, і як людзі пакутваюць там. Да? Нашы некамфорт ні ў якім разе не можна параўнаць з некамфортам украінцаў, якіх забіваюць, які, в прынцыпе, не могуць лятаць больш за 3 гады ў сваёй краіне. Там можна ўзгадаць беларускіх палітвязняў, якіх сапраўды катуюць таксама ў турмах, і гэта таксама ўсё звязана разам і з беларускім рэжымам, і з вайной расійскага рэжыма, якая вядзецца. Таму паглядзім,
ці змогуць беларусы пратрымацца пару дзён без таго, каб паляцець у Маскву, улічваючы, што адбываецца ва ўкраіне, што здзяйсняе расійскі рэжым, і улічваючы, якую ролю беларускі рэжым адыгрывае таксама ў гэтай вайне, і у нейкай ступені адказнасці тых, хто падтрымлівае беларускі рэжым, і што здзяйсняецца з нашай тэрыторыі. Я думаю, гэта таксама самая маленькая цана таго, што беларусы могуць зрабіць на тое, каб падтрымаць зараз украінцаў, што, зразумела, вельмі важна. Дзякуй вялікі. Мы ў жывым эфіры гаворым пра наступствы хакерскай атакі на расійскі аэрафлот. Гэту атаку учинили у тым ліку беларускія кіберпартызаны, і я закликаю задаваць пытанні нашим экспертам, пакідаць каментары. Я зачитаю один каментар. Это якраз як рэакцыя пра тое, пра што мы з вами, спадар Давід, гаварылі. Каментатор Віктор піша: спадзяюся, аднойчы чалавецтва прыйдзе да думкі, што забойства заўжды забойства і войны скончацца. Спадар Давід, я хацела пагаварыць пра неба. Яно больш не нейтральная тэрыторыя. За яго ідуць спрэчкі, яго фрагментуюць, яго мілітарызуюць. Забароненыя для палётаў зоны з'яўляюцца ў выніку рэзкага росту ваенных рызыкаў, поўнага закрыцця паветранай прасторы рознымі краінамі ва ўсім свеце. Ну і распаўсюд войнаў, рэгіянальных баявых дзеянняў, ваенныя эскаляцыі апошнімі гадамі зрабілі неба свету больш небяспечным і непрадказальным, чым калі-небудзь з часоў халоднай вайны. Ад Расіі да Блізкага ўсходу па ўсёй Афрыцы беспалётныя зоны памнажаюцца, і это прывяло міжнародную авіяцыю да крызісу, і змяніла эканоміку, змяніла бяспеку. Ваш прагноз на бліжэйшыя гады, што да неба, як да нейтральнай тэрыторыі, што можа закрануць практычна кожнага чалавека? На самом деле небо перестало быть нейтральной территорией сразу же с появлением авиации. Больше 100 лет назад, как только идет война, сразу же небо над данной территории становится небезопасным. Поэтому здесь действительно, как в каждом конкретном случае, мы видим, война на Ближнем Востоке закрывает воздушное пространство там, война в Украине закрывает там. Но на самом деле, разумеется, прогнозов быть не может. Везде, где будут войны, будут закрывать воздушные коридоры. Поэтому мы, например, видели во время Ирано-Израильской войны, прямо на картах можно было видеть, как почти соприкасаются две закрытые зоны. Одна вокруг Ирана и вторая вокруг России. Буквально есть узкий коридор над Южным Кавказом, в котором проходят караваны самолетов из Европы в Азию. В дальнейшем, если количество войн в мире будет одновременно увеличиваться, возможно, мы увидим наложение таких зон друг на друга, и вообще придется делать очень большой крюк в несколько часов, чтобы все это облетать. Но это, скажем так, неизбежное следствие из войн как таковых. Это не, опять же, не какое-то явление в себе. Чем больше будет войн, тем больше будет влияние на все сферы человеческой жизни, в том числе, разумеется, авиационное сообщение. Юльяна, я хотела бы попросить вас, паколькі хакерскія атакі на расійскі аэрафлот закранулі беларусаў праз адмену рэйсаў, нагадаць, якія ўласна беларускія цэлі раней былі аб'ектамі беларускіх кіберпартызанаў. Свабода пра гэта падрабязна паведамляла, але тым не менш давайце для нашай аўдыторыі раскажам пра іх, а таксама пра правілы, якія цэлі не будуць атакаваныя беларускімі кіберпартызанамі, а якія аб'екты могуць стаць аб'ектамі атакі. Конечно. Усе аб'екты, якія супрацоўнічаюць з беларускім рэжымам, з'яўляюцца законамі і мэтамі для атак для беларускіх кіберпартызанаў. Пры гэтым мы робім усё магчымае, і пакуль што ніякіх ахвяраў гэтых атакаў сярод звычайных грамадзян, якія не супрацоўнічаюць з рэжымам, у прынцыпе, у нас не было. І гэта вельмі важна. Так, зразумела, што пасля атакі на беларускую чыгунку там не была магчымасць вандраваць у беларусаў, але зноўку ўжо ніякай пагрозы для жыцця не было здзейснена. Зразумела, што і усе зразумелі таго, што трэба было прыпыніць расійскія цягнікі ў моманце атакі з тэрыторыі Беларусі на тэрыторыю Украіны расійскімі ваеннымі. Таму гэта было важна. В прынцыпе, гэтая атака, вось як тая атака, якую я ўзгадваю ў кантэксце мэтаў унутры Беларусі, яна з'яўляецца вельмі важная.
Зразумела, што таксама можна узгадаць такую першую вялікую публічную атаку кіберпартызанамі. Гэта атака на Міністэрства ўнутраных спраў, пасля чаго у кіберпартызанаў атрымалася база дадзеных пашпартоў абсалютна ўсіх грамадзян Беларусі, што дапамагае зараз нам выяўляць агентурную дзейнасць людзей, якіх, магчыма, там вербуюць, тых, што, напрыклад, сидзелі там за наркотыкі ці забойства, іх зараз выпускаюць як бы па палітычных прычынах і адпраўляюць, даюць ім спраўку, нібыта яны сидзелі па палітычных матывах, а не там за іншыя рэчы. Вось мы таксама дапамагаем з верыфікацыі такіх людзей, не там прафесійных агентаў, але это вельмі дапамагае мець гэтыя базы. Зразумела, што таксама можна ўзгадаць і атаку на Гродны Азот, дзе ў кіберпартызанаў у прынцыпе была магчымасць там здзейсніць і зрабіць там шмат урону, фізічнага урону, там нават зрабіць так, каб прыпыніць там тое, што, я не ведаю, магло бы прывесці нават да выбуху, то бок узровень там бяспекі гэта сапраўды быў вельмі нізкі, улічваючы, наколькі гэта важнае прадпрыемства для рэжыму, улічваючы, наколькі гэта крытычнае ў сэнсе таго, да якіх вынікаў гэта можа прывесці. Кіберпартызаны — гэта беларусы, мы адказна вельмі да гэтага ставімся. У нас ёсць нават кодекс кіберпартызана, то бок сводак правіла таго, што мы робім, што мы не робім, як мы акуратна заўсёды працуем з тымі ж самымі дадзенымі. Вось, а калі гэта бы рабілі нейкія, не ведаю, расейцы ці іншыя краіны, і сапраўды у іх не было вось гэтага маральнага кодексу на тое, што магчыма, што немагчыма, гэта сапраўды страшна, да якога стану сам рэжым прывёў бяспеку такіх крытычна важных прадпрыемстваў, як Гродны Азот. Гэта як бы вось з апошніх. Ну і, канешне, атака на сайт КДБ, якая выявіла інфарматараў. Там былі звычайныя заявы ад беларусаў, але таксама былі звароты і ад патэнцыйных агентаў. Гэта што дапамагло выкрыць завербаваных людзей і сетку агентаў, якую атрымалася КДБ завербаваць. Гэта вось як бы з такіх галоўных, але, канешне, іх нашмат больш. У нас шмат поспехаў унутры Беларусі. Мы беларуская група, мы падтрымліваем беларусаў. І калі заўсёды цікава, можна зайсці на нашы афіцыйныя соцсеткі, на наш афіцыйны сайт. Зразумела, што калі для вас гэта бяспечна, мы заўсёды дзелімся інфармацыяй, якой мы можам дзяліцца. І наконт нашай дзейнасці маю на ўвазе атакі і дадзеныя і расследаванні, які мы робім, але таксама і наконт бяспекі і бяспечнага карыстання інтэрнэту, наконт партызанскага тэлеграма, які мы зрабілі, проста на тое, каб у людзей была магчымасць, якія жывуць у Беларусі, якія, можа, вандруюць у Беларусь, каб яны маглі бяспечна заставацца на сувязі, маглі чытаць навіны, маглі глядзець Радыё Свабода, і рабіць гэта бяспечна. Таму, калі ласка, звяртайце на сваю бяспеку вялікую увагу, і гэта таксама вялікая частка працы таго, што робяць кіберпартызаны. Юліяна, беларускія спецслужбы, рэжым Беларусі спрабуюць нейкім чынам спыніць кіберпартызанаў, і прапаганда працуе супраць вас, але за 5 гадоў ніякім сур'ёзным чынам яны не змаглі паўплываць на дзейнасць вашай арганізацыі. Чым бы вы гэта патлумачылі? У рэжыма ёсць грошы, і у іх ёсць супраца з Расіяй, у іх вельмі шмат розных сілавікоў. Чаму яны нічога не могуць зрабіць з кіберпартызанамі? Якое ваше тлумачэнне? Яны спрабуюць, гэта сапраўды праўда, як бы яны спрабуюць інфільтраваць групу і іншымі чынам уплываць на нашу дзейнасць, но іх не атрымоўваецца. У першую чаргу, я думаю, што гэта за кошт таго, што нашы спецыялісты вельмі сур'ёзна клапоцяцца пра сваю асабістую бяспеку. Ніхто з іх актывістаў не будзе вам каментаваць аперацыі, хваліцца тым, што яны робяць, а сапраўды яны спецыялісты нерэальнага кшталту. Гэта раблю я. Я не хакер, не актывіст, у сэнсе таго, што я не ламаю, не ведаю, не займаюся гэтым. Але ўсе тыя, хто гэтым непасрэдна займаюцца, яны не публічныя асобы і клапоцяцца зашмат наконт сваёй бяспекі. Таму вельмі цяжка паўплываць у гэтым сэнсе на ананімаў. Я думаю, таксама нам вельмі пашанцавала з таго, як арганізацыя была сфарміравана, і хто
хто яе залажыў падмурак, самы галоўны людзі, якія яе арганізавалі, гэта вельмі адказныя, вельмі дасведчаныя людзі, якія клапоцяцца пра бяспеку. І таму вось па выніках за 5 год у рэжыма сапраўды нічога не ўдалося здзейсніць супраць кіберпартызанаў, у них няма магчымасцяў на правядзенне нават там блізка падобных нейкіх атакаў. Па-першае, каго атакаваць, па-іншае, у іх няма спецыялістаў і няма магчымасцяў. І па-трэцяе, у іх таксама нават няма спецыялістаў на тое, каб абараніць сябе. Яны могуць працаваць добра вось у такіх старых метадах. Яны там хапаюць людзей, хапаюць дэвайсы, правяраюць фізічна гэту, пампуюць інфармацыю, сістэмна могуць аналізаваць гэтыя дадзеныя. І некаторыя поспехі ў них, зразумела, ёсць, але так, наконт кіберпартызанаў пакуль ніякіх такіх сур'ёзных, акрамя там спробаў нейкае распаўсюджвання хлусні, прапаганды, якую бывае нават вельмі смешна чытаць, яны у іх нічога не атрымоўваецца. Спадар Давід, на пачатку нашай размовы вы згадвалі атаку расійскіх хакераў на украінскія аб'екты. Калі б параўнаць дзейнасць Silent Crow беларускіх кіберпартызанаў з тымі расійскімі хакерскімі групамі, якія працуюць на расійскую дзяржаву, з пункту гледжання эффектыўнасці, якая ваша ацэнка? Разумеется, полную оценку дать сложно, потому что, кроме прочего, не все такие атаки становятся достоянием общественности. Возможно, самые большие успехи как раз тайные, например, суметь внедриться в какую-то желательно военную, но, возможно, и правительственную систему, и не сливать оттуда данные, просто сидеть там тихо и наблюдать. В конце концов, возможно, прямо сейчас нечто такое происходит в украинскую или в российскую сторону, мы просто не знаем. А из громких дел были успехи и у российской, и у украинской стороны. Но самое главное, война еще далеко не закончилась. И кибервойна, как ее часть, тоже. Возможно, через некоторое время мы услышим про более громкие успехи. Но еще раз надо подчеркнуть, возможно, самые большие успехи, которые уже достигнуты, возможно, просто все еще неизвестны. Я зачитаю каментары, якія прыходзяць іх даволі шмат. Ніводная краіна по суседству з Расіяй не хоча ўмешвацца ў гэтую вайну. Это не наша вайна, это не вайна Беларусі. Таксама гэта вайна з самімі з сабой. Кіберпартызаны, такі ж медыйны праект, так і многія другія, которые павінны браць на сябе адказнасць. Як бы вы, Юліяна, адказалі на гэта? Ці гэта медыйны праект? Мы столькі разоў уже даказвалі вынікі нашых аперацый. Нават не ведаю, што яшчэ тут можна дадаць. Зайдзіце на наш канал, паглядзіце на логі, паглядзіце на скрыны, паглядзіце за тое, як развівалася арганізацыя з 20-го года, ўзровень атакаў у 20-м, у 21-м годзе, ўзровень атакаў зараз у 25-м годзе. Рост досведу спецыялістаў, разумення, ён бачны проста навокал. Верыфікаваць аперацыі проста можна паглядзець, зрабіце сваё хатняе заданне, пачытайце аўкіды прапагандыстаў, ці я не ведаю каго, няма сэнсу каментаваць нават. Юліяна, да вас пытанне, як беларускія, як украінскія хакеры мяняюць і будуць мяняць хаду вайны? На будучыню заўсёды загадваць цяжка. Мы бачым вынікі зараз, прасцей каментаваць тое, як мяняюць і ўплываюць хакеры ўжо зараз. Хакеры сталі неад'емнай часткай ваенных дзеянняў, тому што сапраўды гэта можа зменшыць фізічна нейкі урон непасрэдна людзям, але нанесці урон рэжымам і структурам, што мы бачым. Таму гэта проста ўжо стала часткай рэчаіснасці, і гэта толькі будзе развівацца у будучыні. І ўзровень атакаў, і ўзровень перад тым, як будуць нейкія праводзяцца фізічныя атакі, непасрэдна кібератакаў, ён будзе толькі расці. Паглядзім, да якога ўзроўня гэта дабудзе. Пакуль можна рабіць вынікі з таго, што адбываецца, а з таго, што адбываецца, мы бачым, што сапраўды можна наносіць урон кібератакамі, а не, напрыклад, тымі ж самымі дронамі, калі мы кажам пра расійскі рэжым.
Гаспадар Давід, і вам слово на падсумаванне. Вы уже пачалі гаварыць пра тое, як уплываюць кібератакі на хаду вайны, як беларускія і украінскія хакеры меняюць і будуць мяняць хаду гэтай вайны. Как уже не рассказано, кибервойна является неотъемлемой частью. Действительно, если где-то что-то можно устроить в виде кибердиверсии, вместо того, чтобы прилететь и бомбить это лучше со всех сторон, это делается. Но еще раз надо подчеркнуть, так же, как и в конвенциональных вооружениях, не бывает какой-то единичной операции, которая сама по себе выигрывает войну. Любая война — это цель, это сочетание многочисленных операций. Слегка ударили тут, слегка ударили там успех больше, там успех меньше. И все это должно создать в некой точке накопительный системный эффект. Поэтому те же вопросы, насколько действительно большой был ущерб той же компании «Аэрофлот», это, в принципе, не так важно, потому что никто не ожидал, что таким образом выиграется война как таковая. Один удар тут, один удар там. И именно речь идет о системном эффекте, банально на то, чтобы постоянно искать, залатывать дыры в безопасности, думать наперед, какой может быть следующая атака, и заранее предпринимать те или иные меры для того, чтобы предотвратить. Это уже трата большого количества как в денежном эквиваленте, так и в смысле человека часов. Это такая же война, как любая другая, просто в отличие от обычной войны, тут действия глазами не видны, пока не произойдет сам эффект как таковой, например, отмена авиационных рейсов. Это такая же война, как любая другая, одним ударом ее не выиграешь. Но насколько можно, обе стороны, в принципе, как я уже сказал, и российская, украинская сторона, все стараются действовать насколько можно эффективно, но эта война долгая, так же, как и обычная конвенциональная война. Одним ударом, как я уже не раз сказал, ее не выиграешь. Дзякуй вялікі, што прыйшлі ў эфір «Піка свабоды», што падзяліліся вашай экспертызы. У жывым эфіры мы гаварылі пра сучасныя спосабы супрацьстаяння расійскай агрэсіі разам з прадстаўніцай беларускіх кіберпартызанаў Юльянай Шаметавец і ізраільскім вайсковым аналітыкам Давідам Гендельманам. Дзякуй вам вялікі. Я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.